Кінотэатры «Піянер», Цэнтральны дом кіно прымалі конкурс ігравых фільмаў. Але стартаваў ён са стужкі «Каралеўская гульня» ў кінотэатры «Москва» паводле шахматнай навелы Стэфана Цвейга. Рэжысёр Філіп Шлёцель распавёў пра ахвяр нацызму, але і многія іншыя стужкі сёлетняга лістапада былі прысвечаны 80-годдзю з пачатку Вялікай Айчыннай вайны. Искусство, спасает. Мой, например, папа был в концлагере Дахау, и он говорит, что его спасли поэмы, которые он знал наизусть. И не то, что он про себя говорил, а он и говорил и другим людям, и собирал так много друзей. И искусство несет эту исконную силу. Усяго ў праграме ігравога кіно было 13 карцін, сярод якіх работы з такіх экзатычных краін, як Венесуэла, Інданезія ці Македонія і Косава, якія прадставілі на фестываль фільм «Сястрынства». Ацаніла стужкі прафесійнае журы, якое ўзначальваў вядомы расійскі рэжысёр Ренат Даўлетдьяров. Я в своей жизни возглавлял более 10 кинофестивалей, от там небольших в Европе до 10 лет я возглавлял Московский международный фестиваль, один из самых крупнейших. И первый раз в жизни я участвовал в жюри. Первый раз. Я отказывался категорически всегда. Неважно, за границу или в России, я никогда не ходил. Потому что, честно говоря, мне было лень, я так наелся этих фестивалей, что мне тошнило от них. Во-вторых, у меня есть некоторый внутренний кодекс. Я вот, например, если фильм полная ерунда, полное фуфло, я никогда публично не выскажусь про него плохо. На жаль, беларускіх фільмаў не было ў праграме ігравога кіно, але маладыя рэжысёры-пачаткоўцы змаглі наведаць майстар-клас па пітчынгу, каб у будучым прадставіць нашу краіну на падобных кінафорумах. І як здабыць фінансаванне на рэалізацыю ідэі, ім распавёў прадзюсер і сцэнарыст Дмітрый Якунін, які калісьці запусціў пітчынгі ўпершыню на маскоўскім фестывале «Кинотавр». Если вспомнить историю советского кино, то худсоветы, наверное, самый пичник и был. Уважаемые режиссеры, сценаристы презентовали свои проекты перед экспертами, которые принимали решение, дать или не дать деньги. Поэтому здесь я считаю, что не надо удивляться этим новым, как говорится, новым словам. Сёння з дапамогай пітчынгаў расійскім фондам кіно знята або знаходзіцца ў распрацоўцы 150 фільмаў ад Якуціі да Кабардзіна-Балкарыі. А магчыма, у наступным годзе пітчынг для маладых рэжысёраў да 35 гадоў адбудзецца і ў Мінску ўжо на 28 лістападзе.